Добра, калі яна будзе больш ці менш удалая, гэта будзе апошняя спроба. Калі увогуле жудасная, то можа яшчэ раз. Ну і пакуль яно грузіцца, пакуль ёсць час. Наступныя хіба 10 ці 11 дзён будзе зноў фабулярная гульня. Таму што пасярэдзіне праз наступнага тыдня, другога тыдня адсюль, выходзіць новая гульня. Нешта падобнае на Лавкрафта. Таму нешта мне падказвае, што можа быць жудасна цікава. Вось тое, што мы тут адрадзіліся, не вельмі добра. Кулі хоць узяў. Яшчэ і... Ага. І зараз з гэтых камянёў які-небудзь ёлупень можа мяне устрэляць адразу, але чакаць не будзе. Ось там, яшчэ два? Сам ты там хуйло, гэ. Тое, што мне канец, я ведаю. А вось з іншым не згодны. Ці гэта яны крычалі з іншага боку плота? Ці адтуль? Ці адкуль? Я ўсё адно не згодны з тым, што мне... Ну, няхай там ляжыць, нават лутаць не буду, бо... Ну, яго. Бачылі? Гулец. Каб не было як апошні раз. Яшчэ адзін гулец, але гэтым разам мацнейшы. Таму зараз рызыкаваць не хочацца больш. Но... смешныя гэтыя скалы. І пабег. Уздоўж сцены. Куды пабег? Ага. Ён выцягвае на свайго сябра. Глядзіце, якая хітрая срака. А на кожную хітрую сраку, як вы ведаеце,
Ех. Ризикувати ці ні? Я ще їх... Ну, яны там сабе пабеглі. Хм. Ага. Што мне здавалася, што гэта былі скавы, але... Прямо берцы! Жри давай. Хей. Сховався. Ну добре, хіба дам ради вилічитися гэтымі. Видите, як я гэтую зброю раскидываю, калі страляеш. Таму ёй, можа варта вось так карыстацца. З нечага я настраляў ажно до нуля. Ну, ризикував. Скільки там часу? Хвилин. І зараз нема як бігати. І крастися нема як. Но утекаем. Ризикуем, але утекаем. Нікого нема.
Один мертвый лежить. З тих, хто пробягав туди. Ну, тут стільки стрелу було, це не... Вогулі не дивно. Що він загинув? Ага, ось уже і скончилося. Що не то я натиснув. Варто ось гэта сожрать. Бяры. Гэта не дрэва. Але ён страляць не будзе. Ну і падыходзіць збіцца таксама я не бачу сэнсу. А ў чым тады яшчэ сэнс? Зараз падпаўзу крыху бліжэй. Бо з моёй ногой бегаць балюча. Будзе траціць здароўе. Ва ўсім целе. Дзе хто? Дастаткова побач было, не? Може там і було? Ну. Зараз, конечно, так сидеть небяспечна. Бо ўсе? Ну, давай, Булькін, дзякую, што глядзеў. І пайшоў, ось срака. Ну, а не ты, Булькін. Аскал. Ну, дзякую. Ну, а пасля гэтай ўжо буду заканчваць, бо 12 хвілін не вельмі актыўнай гульні, хіба дастаткова. Як ясна зрабілася. Ну давай, скал. Ідзе. Загинул. А мне нешта падказвае, што той, хто страляў з пісталета, сядзіць недзе вось там. Ці не. Эх,
Ну что? Паузем далей. Можна бы было аблутаць гэтага мёртвага вайскоўца, але ён голы. З яго нічога з яго нічога не атрымаем, па-за гэтым можа нашыйнікам, але навошта ён мне? Можа яшчэ на камянях гэтых пасяжу. Можа атрымаецца некага устрэліць. Не вельмі добрая зброя, не вельмі добрая амуніцыя, але паспрабаваць. Цікава. Хто гэта і адкуль? Нехта там. Нехта там б'ецца. Що засталося? Хвилина. Ці, 10 хвилин. Жудасная напруга. Бачили? Я не ведаю, ён заўважыў мяне, ці гэта гулец увогуле? Ну давай, лячыся ўжо хутчэй. Усё. Видите, ён быў такі спрытны. Што нават хочацца паглядзець, што ў яго было.
Давай. Мне что мне подсказывали, он загинул. Что мне подсказывали? О, кепка ебать! Так само загинув. Є ще ніхто стріляє, а. Але стріляють далеко. Это той спрытный с пистолетом хіба? Не, глядите. Гэта не пістолет. Напэўна. А. З гэтага нічога не патрэбна. Было. Куди там? Ну, як заўсёды. Ну, конечно. Да бляха. Скончилося. Да ты... Фух, паўзем да выйсця. Можа, зараз будзе не вельмі цікава, бо больш ці менш я ведаю, як прайсці так, каб не трапіць гэтым скавам у рукі. Але хто ведае. Стосі, можа, яшчэ будуць гульцы. 6 хвілін. Не чуваць. Гэтыя гукі пужаюць больш, чым дапамагаюць. Нешта мне здалося, што там нехта бег. Ага. З гэтых з інтэрнату выйшаў скаў. Біцца з ім не буду.
спадзяюся, што будзе гэта даступная лодка, але нешта мне падказвае, што не. І вось гэтым разам я не забудуся, што тут могуць быць скавы, таму... Ну, але гэтым разам іх тут няма. І тут таксама. Не бачу. Ну, лодка недоступная. Паўзем далей. Нешта грыміць, але вельмі далёка ці вельмі ціха. Ці ўвогуле не ў гульне. Тут варта бегчы, але няма як без нагі. Яшчэ і скончылася. Лодка была даступная. Бяжым туды. Не ведаю, як я не заўважыў дым і гэтыя цяпельца. Ну, але цудоўна, што атрымалася. Зараз яшчэ падлічу, колькі мы зарабілі за гэтую выправу і скончым. А таксама вітаю YouTube.